Мы нашчадкі пераможцаў і нястомна будзем казаць дзякуй за мірнае неба і спакойнае жыццё на вольнай і незалежнай зямлі. Напярэдадні дня перамогі цёплыя словы, шчырае віншаванне і вясновыя букеты напоўнілі кватэру Эдуарда Івановича Зейца, жыхара блакаднага Ленінграда. Выказаць удзячнасць за трываласць і мужнасць, праяўленыя ў трагічны ваенны час, у госці да блакадніка завіталі старшыня Салігорскага райвыканкама Анатоль Ладыга, намеснік старшыні Наталья Цуба і начальнік аддзела ідэалагічнай працы па справах моладзі райвыканкама Артём Жаўнерык. Кіраўнік раёна Анатоль Ладыга асабіста павіншаваў з надыходзячым святам блакадніка і ў знак удзячнасці і павагі уручыў Эдуарду Ивановичу падарункі. Желаем вам, как бы это ни звучало, здоровья, хотя бы оно сохранилось на том ровном ключе, который сегодня есть. И пожелать, чтобы родные и близкие, все, которые вас окружают, нас окружают, не знали горя войны, и мы всегда были рады под мирным небом проводить разного рода мероприятия, которые будут вторить нашей мирной политике нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко. Сярод падарункаў кветкі, прадуктовы набор і, што значна каштоўней, увага. Сустрэча адбылася шчырая і цёплая. Анатоль Ладыга пагутарыў з Эдуардам Івановичам пра сям'ю, пацікавіўся пра здароўе і якасць жыцця. Падзёры, не гледзячы на ўзрост, Эдуард Зейц ахвотна падзяліўся сваімі ўспамінамі, бо разумее, як важна захаваць гістарычную памяць. Попал снаряд в верхний этаж в нашем доме. А там жили родственники, они переехали к нам. Мы жили в коммуналке, естественно. Вот у нас было 3, и их переехало 3, стало 6. Самое главное, вот этот было в бомбоубежище бегать без конца. Ужасно, я помню, что мне это ужасно не нравилось. Я начинал плакать, а мама меня за это ругала. Вот. Бомбоубежище, вот помню, оно такое неблагоустроенное, ну, как подвал был просто в доме. Спускались пока. Очень часто бомбежки шли в день по несколько раз, вот это запомнилось. Вот. Ну и, конечно, голод, это тоже помнится. За мужнасць і стойкасць, выяўленыя ў гады блакады, Эдуард Зейц быў удастоены медаля за абарону Ленинграда. Мужчына таксама носіць ганаровы знак жыхару блакаднага Ленинграда. Очень счастлива я за него, что его так принимают хорошо, потому что он пронес всю блокаду Ленинграда. Вот. Конечно, это действительно вам большое спасибо за то, что вы не забывайте еще нас. Очень довольны и с такой радостью вас всех приняла, потому что это действительно праздник. Праздник наш, праздник от всей души. Чуллівым момантам стала музычнае віншаванне. У жывым выкананні артыстаў Дворца культуры прагучалі вядомыя песні «Ваенны год», якія усе прысутныя душэўна пелі разам. Это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дата 9 мая адметная не толькі для Эдуарда Зейца і яго сям'і, але і для ўсіх беларусаў, якім у спадчыну ад пакалення вызваліцеляў дасталася галоўная каштоўнасць – мирное неба. Есть и праздничное настроение, когда мы поздравляем с Великим праздником Победы, 81-й годовщиной. Но, опять же, радость она сопряжена с печальными событиями, которые сегодня имеют отображение еще в тех, которые живут и прикоснулись к тем страшным событиям. Это именно блокадники, узники концлагерей, те события, которые происходили. И вот мы сегодня с Эдуардом Ивановичем говорили на эту тему, что оно является таким отображением и напоминанием нам, подрастающему поколению, о тех событиях, которые не хотелось бы, чтобы повторялись на нашей миролюбивой территории Республики Беларусь. И, конечно, в преддверии праздника и в сам праздник 9 мая та концертная программа, которая будут возложения цветов к обелискам, памятным местам, к захоронениям воинов, которые в свое время выполнили свою жертвенную миссию по стабилизации. Поздравляем всех узников, ветеранов, которые еще живы и являются живой памятью и напоминанием о тех страшных временах вживую, чтобы этого не повторилось.
На жаль, гады бяруць сваё, і тых, хто можа расказаць праўду пра тое, якой цаной нам дасталася пабеда, становіцца ўсё менш. Так, у Салігорскім раёне ні аднаго ветэрана Вялікай айчыннай вайны ўжо не засталося. Таму так важна большай увагай і клопатам акружыць тых, хто прайшоў дарогамі вайны. Разумее гэта і Эдуард Зейц, які просіць нас усіх пра галоўнае – берагчы памяць і мір, вучыць гэтаму нашчадкаў і любіць сваю краіну. Поздравляю всех солигарчан с этим великим праздником. Желаю всем добра, мира над головой, самое главное, чтобы все были счастливы.